Вітаю всех. Мы працягваем Death Stranding. Сёння будзе маленькі чаловы стрымчык, потому што ўжо позна вельмі. Божухна. Што я тут рабіла? Мы пабудавалі гэта. Тут миссия будет, так что трэба сюды ісці. Тут мы всех это знішчылі, так что тут не будзе ніякай небяспекі. Дарэчы, тут можна паглядзець. Як паглядзець надвор'е? О! Вось гэта дрэнна, вось гэта дрэнна. Так што трэба хутка. Ён ужо тут ідзе. Ну ён тут скончыцца. То бок, калі мы тут знойдзем месца, дзе можна будзе адпачыць, то мы адпачнём. Пакуль не скончыцца і праедзем спакойна. План такі. Там. Ну шо? Вітаю, Михась. Будешь у DS2 гулять? Буду, но магчыма не на релизе, потому что калі я і буду яго набываць, я буду набываць на диске. Вось. А диски до нас не хутка доезжаюць. Там. Так, ну я отсюда ўсё взяла, что трэба взять. Мне трэба взять, па-першае, металлы. Доставки. З Эміратаў можа завезці. Так, но яны завозяць вось. С павяртаннем всех. Все было добра, пакуль я не пачала стрыміць. Я пачала стрыміць, мой інтэрнэт такой: трымай тебе. Гэта вылет. Дзякуй, інтэрнэт, спонсор дисконнектаў майго стрыма. Ну, окей. Божухна. Твич, мне не трэба твой новый інтэрфейс. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Классика, так. Ну, я хотела договорить там, что так завезуть, но з затримкой хутчэй усяго. Тут 5 зорочек, тут 5 зорочек, тут не 5 зорочек, тому сюди хай йде.
Тан-тан-тан-тан. Я і раней пачала. Я пачала больш месяц таму. Вось. І, дарэчы, па-мойму, у меня уже за 30 гадзін тут прайшло. Вось, яна японская гульня, так. Не трэба, дзякуй. Так, ну вось гэта трэба. Тады все, берем. Ось сюда. У меня фиолетовенький этой. Грузовик. Ну, я ў тэорыі магу гэта ўзяць, но лепей, каб у мяне яшчэ было месца, таму што я зараз тут буду шукаць страчаныя грузы по гэтаму, по квесту. Так што пакуль так хай будзе. Так. Всё. Тут у мабільнага гэтага твіча новы інтэрфейс. О, мы ж флешку знайшлі. Ну-ка. Ён тут дзіўны, можна так сказаць. Як ты гэта знайшоў? Не ведаю, што сказаць, акрамя дзякуй. Ну, окей. Кофе. Гэта. Ой, кофе, кава. Ой, вітаю всех рейдераў. Дзякуй, Найн Рейвен, за рейд вялікі. Так, ну матэрыялы мы ўзялі. Перапрацоўваць нам нічога не трэба. Ну все, раз прыйшлі, то... Хаця давайте ўсё ж такі вось гэта і вось гэта возьму. Таму што чаму бы і не? Чаму бы на шляху не гэта? Не падзарабіць штосьці. Так, адразу говорю, новый гэты стрим-менеджер у мобільнай аплікацыі Твича лайно. Все роўна лепей просто адчыніць звычайны стрим. И все, так. Пуньк. Пойдем. Ён падобны, яго зрабілі больш на стрим-менеджер дэсктопны. І там дадалі вот розныя вось гэтыя панелькі, такія же панелі, якія, з гэтага з браузера, там типа для модзераў, вось гэты аўтамод можна глядзець, што туды закідваецца. Гэта для вялікіх стрымераў, якіх там тысячи паведомлений і много прыходзіць у аўтамод, і вось гэтае ўсё. Я хотела паглядзець, што на мне ёсць, і калі у мяне няма... У меня вось ёсць болага, но у меня няма, кажись, зброі супраць пачвар. А калі яны зараз тут появяцца... не, ёсць. Зараз. Вось, ёсць.
Ну ладно, туди поехали. Не туди, пробачте. Пробачте. Пробачте, я не могу проехать мимо керамики, якая просто тут лежит, потому что мне потребна керамика. Это тут такой материал. Вельми, як сказать, ой. Я зараз гуляю без наушников, и у меня зараз звук ідзе немного праз гэты, праз контроллер. Як ён зараз прибираўся. Не ведаю, чулі вы, не? Во. Гэта праз контроллер. Так, дождь спыніўся. Гэта заўсёды добра. Ой, трэба абережна, каб нікаго не пераехаць. Та ну тут нават няма дождя. Гэта вельмі добра. Это прям офигенно. Ой, там хтось мост будує. Так, станція сюди. Хотя... не, далее. Я думала, я уже тут. Не буду ехать. Ну, я вибачаюсь. Вельмі моцна вибачаюсь. Ну, так заўсёды пачынаеш стрыміць і ўсё. Так. Угу. Все, притягиваем. Давайте на усілякий випадок я выступлюсь. Не, я не могу. Ладно. Угу. Так, ну 4 треба, а где 4? Вон 4.
у нас флешка. Вниз. Зараз наставлю лайка. Лайки. Нельга, ладно. Нельга. О, хтось тут доехал. Нават на этом. На джипе. Кличка. Першая скриня. А як мені на той бок? Що тут? Сюди треба було ресурси вести, як побудувати мост? Або тут можна пройти. Можно пройти? А, можно. Угу. И тут люди вот поставили такие метки. Туди ісці. А червоненьким это сканер сканує глибиню, и там мы бы потонули. Не. Я не ведаю, як я гэта раблю, но я просто ўсё націскаю. Давай. Ну, малому подобает. Все, вставай. Тут хтось оставил. Редж. Добре. Ну, мабуть, туди поспробуємо. Мабуть, ось так. Ось так. Хоча, мені подається, тут би уже туди побудували мост. Вот 80 метров. Нельга. У меня все равно нема металла. Так что. Так, треба переобуться. Где мой обуток? Ну ладно. Я зараз попробую поехать на вось гэтым. Гэтым, як его?
Ой, не ровары, боже мой. Карацей, на гэтым траке і паглядзім, пераедзем мы там у ім або не. Не-не-не. Мне вось гэта. Вось так вось. Нет, толькі калі ён, карацей, ён падае, рэкі тут не тэмпаральныя. Дождь падае, і ён нават на земле толькі там секунду тэмпаральны, а потым ператвараецца ў звычайную воду. То бок лужы ад яго ўжо, ад тэмпаральнага даждзя, яны не тэмпаральныя, яны проста лужы звычайныя. Вось так вось. Окей, мы пераехалі. Ну, давайте тогда заберем все, что мы тут наложили. Не хотела нормально спрыгнуть. Не забываем. Угу. І, до речі, коли я зараз ось бібі колихаю, то я використовую гіроскоп геймпада, то бок я просто колихаю геймпад. Ось так ось. Так, ну что, идем далее. Я все просто зараз загружу. Чому? Тому что могу. Ось і дощ спинився. А я, до речі, тут не їздила ніколи. Ну, я тут бачу, що тут вороги. Вельми злые. А, я их объехала. Все добро. Все чудовно.
просто цудоўна. Ну, пагляжу, мабыць, тут у скрыні хто што скінуў. Чаму бы і не? Ладно, не погляжу. Тут ідзе дождь. У меня и так уже мой трак дрэнна себе адчувае. Так что... Калі ласка. Едь. Ну, не заезжай на новую. Яго так несе, яго капец як несе. Гэта не я, гэта ён сам зараз. Так, будем медленно. Говорит, что тут можно было бы отпочинуть, но отпочинок для слабких, для нас только дорога наперед. Ну. Боже, ну я бачу, сколько у меня там ресурсов лежит, мне аж дрэнна. Я вспоминаю, что мы гэта на спине таскали. Ну, не ўсё, но палову з гэтага магчыма так. Ну. Тыц. Не. Сюди. Давай хутчэй. І зараз я насамрэч хочу зрабіць мэтай гэтага стрыма будаванне вось гэтай дарогі, якая вось там ідзе, потом сюды. Так что вось так. I appreciate your room. Well. Good work. New order. І зараз так, дійшли до деда. І зараз беремо всі ресурси, які ми можемо знайти. Так, флешечка. Вялікі кур'ер зноў гэта зрабіў. Дзякуй вялікі. Карыстуйся. Угу.
До рэчы, мабыць, можна штосьці перапрацаваць. Хаця, чуюсь яго не. Так, бяром. Не памятаю, што ў мяне ўжо ёсць, чаго няма. Так што берём максімальна, потым думаем. Тыц. И все поместилось. Ну, муа. Так. Хотя, мне цікаво, доеду ли я вось туды наверх. Тут трэба ўніз, і потом там, где камни, туды. Но мы зараз тады гэта затэсцім. И тут же я успомнила, я ж тут яшчэ вось тут вось. Не? Керамику. Так. Уже нема месца. А вось так. Угу. Ну, хоть так. Так, а что у меня на спине? Штось робить? Ну, поехали. Я сподіваюсь, я не забью свой трак. По дорожам. Блин, де? Была бы тут спускаться вниз, ну ладно. Поздно. Задним ходом, все добре, все так и думали. Так и треба было. Прям было по мосту ехать, ну ладно. Ну чему ты не можешь вернуть? Потому что, коли вы думаете, что я специально зараз еду камни, нет. Я отворачиваю от них, но физика этого грузовика все медленно. Медленно, зато докладно. Ой, тут уже люди были, алло. Так, не уезжай никуда. Так. 1000 сюда. Угу. Ну, давайте. 200 сюда. Кераміка, бум. І треба ще 130. 130. Ну, 160 хай буде. И кришталы. 1000. Сколько много кришталлов. Обворовывают. А як мой трак туди Шо гэта? Куда гэта? Куды гэта? Куды яна едзе? Я думала, яна на метеостанцыю. Куды гэта яна?
What the fuck? Як я на яе? А, вось тут я на яе. Ну, мне цікаво насамрэч унізе, куды яна ідзе. Вось тут вось. Каб хутка павяртацца адсюль. Токійський дрифт. Амаль. О, блін, тут яшчэ трэба. Ну, давайте. Я сюда, до речі, уже заносила. Так. Тут треба 300, 450, 60, 70. Тут треба 470 металу. Давайте. Тыц. Все, у меня больше нема металла, ладно. Ну, точнее. Ну, тады 600. Хотя... Нет, 20 не хапае. Тады заносим 600. А керамики 780. 760. Давайте 320. И теперь 120. Яшчэ не хапае. Топок 80 и 40. Ровнёхонько. Кришталов хапіла, но на наступную не хопіць. На жаль. Ну, наступную частку. Чому так высоко? Чому так высоко? Хотя нет, добре, что высоко. Под нами ж летит тут часто. А где мой трак наверху? Ну и добре. Что? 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 И что мне робить? Я смеюсь и плачу. Что... Вы гэта бачыце? Я зараз нават праверу, ідзе ли стрым. Гульня. Я зараз адчуваю сябе як гэты, як господи, Скар из Караля Льва. Мне зараз трэба будзе яго. Кіроўца, гэта не я. Я яго просто запаркавала, і яно пабудавала дарогу надо, бо... Ну что, мы едем. Я зараз змогу здаць назад. Я змогу. Блин, тут яна перадняпрывадная. Не могу здаць, яна перадняпрывадная.
Ну што, мы тады разам з гэтым разам з нашым гэтым цягніком туды будзем падаць. Ну, дзякуй гульня. Уся гэтая шкода маім грузам, маім рэсурсам, гэта на тваей, на цябе карацей. А як мне туди? Угу, бачу. Прабач, машинка. І мы точно, калі прыедзем, ідзем спаць, а машинку у сервісе здаём. О! Блин. У меня няма вяроўкі. Я хвалююсь, что я тут зараз упаду яшчэ раз. Так что давайте объедем. Карацей, калі нам не хопіць зараз крышталу, то пабяжым просто тут зараз іх забіраць, таму што іх тут дафіга. Я зараз вельмі крута патрапіла пад гэта, ну, пад добрае надвор'е. Дождж прайшоў. А мамусь мне хопіць зараз крышталу. Тыц. Так. 800? 810. Ну, не хопить, так что 1000. Угу. И керамика. Керамики 800 плюс 400, 1200. Зноў перфекту. Крышталаў не хапае, таму зараз ідём, пойдзем іх збіраць. Дарэчы, каб гэта у нас не... Ау! Каб на спіне гэта не таскаць, гэта вялікі груз, скінем яго сюды.
Ну, в теории. В теории тут ён не загубится. Давайте, мы же можем зрабіць скам. Ч-ч-ч. Ого ж гэтыя каменюкі. Так, у меня зараз 500. Сколько там трэба? Не, ось тут. Не. Да, блин. Хопить. Но на самом деле я бы тогда тут бы яшчэ побегала. Потому что тут подается, часто идут дожди, и тут много гэтых кришталів. І на наступную бы так само бы тут зараз назбирала. Пакуль я нічого не бачу. Все равно туди зараз треба буде бегчы до лестницы. Как подняться на оно. Come on, Sammy boy. Time to shine, Sam. А я, по-моему, сюда уже... Блин, там хтось веревку поставил, но не выкинул вниз. Вот бог залез, и тут можно развернуться и скинуть ее назад. А можно и не париться, просто залезть. И все. А давайте... не, мы не добудуем зараз. Я думала, мабуть, коли у меня есть ресурсы, а мои ресурсы все там наверху. Я бы добудовала и просто наверх бы сама поднялась, а я не могу ж подняться. О! Чисти байк. Но мне он не потребен. Gotta work on those core muscles.
Давайте не будем повторять свою помылку. Ну, дрянная навіна ў тым, што на наступныя 2 мне дакладна ўжо не хопіць. Зусім мала. Магчыма, я сюды заносіла раней. Так, 190. Ну. Давайте вось. А не трэба. О, і тут крышталы все ёсць. Мабыць, я сюды раней заносіла. Ура! Так, я сюды заносіла, я памятаю. Побач з лагером мулаў. Якая прыгажосць просто. Муа! Поехали. Хотя все равно, ну я сюда заеду, так заеду. Так. 700 руна треба. Ну, 1000, хай буде. Керамики 600, 700, 730, 730. Ну, я прапаную. Гэтага не хопіць, так што адразу не хопіць жа? Не хопіць. Адразу просто 800 скінуць. І нават крышталаў хапіла. Вау.
Я не думала, што хопіць. Мы колькі уже 5 пабудавалі гэтых. І ўсё мы дабудавалі. Ну, дарэчы, я цяпер хачу паехаць на іншы бок гэтай шашы, вось, якой там у горы вёў, і паглядзець, як там. Ну, мабыць, мы там зможам штосьці дабудаваць. Ну, тады я зараз наберу тут рэсурсаў, і мы паедзем. Ой, як прыемна над всеми гэтымі проста каменюкамі ехаць зараз. Як же прыемна. Я кайфую. Так, ну і зараз трэба абавязкова спачатку вось сюда заехаць. Someone's happy. Так, вы адрамантавались? Спадзяюсь, што адрамантавалася ўсё. Што было пашкоджана. Так. Так, ну классика. Тыц. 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 Так, я не памятаю, сходили ли мы. Ну, на всякий выпадок. Хай так будзе. Тыньк, тыньк, тыньк. Кастомизация бэкпака. А у меня нема уже места, на жаль. Угу. Штосьці яшчэ можна было? Угу. Новые нашивки. Окей. Зноў колер. Колер маски. Не падабаецца. Не падабаецца. Прабачце, мне бянтэжыць проста, калі вось тут вось
Гэты клічнік стаіць. Або як яго? Блін. О май гад. О май гад. Карацей, трэба стрыміць увечары, каб вось зараз збіраць все гэтыя рэйдзікі магчымыя. Я тут усё паглядзела, што вы ад мяне яшчэ хочаце. Мяу-мяу. Вітанкі. Все. Не спяшым. Угу. Ну, што вы ад мяне яшчэ хочаце? Я не ведаю, што там гарыць. Не хачу ведаць. Люсі прыйшоў мяу-мяукаць. Так, ну што, зноў чытаем лор. Чашка кавы. А калі не гаворыць пра бронзавыя чашы дрэўняга свету або з металу нержавейшага, які мы выкарыстоўваем зараз, чашкі і дакладна для цябе што захочаш. Окей. І дакладна керамічныя чашкі, як мінімум, вельмі крупкія. Кафейні, якія знайшлі сваю папулярнасць у пачатку 17 стагоддзя у Англіі, нарадзілі гэтую буйную культуру. Калі надышла сярэдзіна 18 стагоддзя, ужо гарбата пачала набываць большую папулярнасць. Па гэтай прычыне ангельскія калоніі абралі путь паўстання ў адказ на апрэсіўную палітыку іх, карацей, метраполіі. Вось. І яны выкідавалі скрыні з чаем у мора у Бостане, дапамагаючы пачаць амерыканскую рэвалюцыю. Ну, давайте павернемся да нашых звычайных чашак з кавай, у якіх гарбата або кава можа быць. Яны вельмі крупкія, лёгка ламаюцца, і таму іх вельмі цяжка дастаўляць зараз. Ой, гэта пра гэты моцік наш. Палепшаная мадэль рэверсіўнага трайка, якой зараз любяць все кур'еры. Сапраўды легендарная машына, якой мы яшчэ дадалі яшчэ большую батарэю і зрабілі яго менш шкодзяшчымся. Натхнённыя падарожжамі з Норманам Рідусам, вельмі папулярным TV-шоу рэаліці амерыканскім. Гэта масцерпіс, гэта мастацтва было зроблена з любоўю і павагай. І атрымала вельмі моцныя водгукі ад галоўнага героя гэтага шоу.
гэта як гэта, господи, гэта не ровар, гэта звер, і ён падвысіць ваш узровень аксітацына да максімуму. Вось, так вось. І хтосьці штосьці прыслаў. Я паразмаўляла з сваімі бацькамі, я не думаю, што гэта здарыцца, я паразмаўляю з маці і з татай. Недоўга, но я з імі паразмаўляў у першы раз за 3 гады. Яны жылі ў Capital Knot в горадзе. Яны жывуць у гэтым у сталіцы, карацей. Но я зараз іх пабачыла як хіралаграмы, божухна. Прям перед сабой. Я думала, што калі я тады з імі развіталася, гэта ўсё, я іх больш не пабачу. Раней рабілі цэлыя цырымоніі для людзей, які паміралі до стрэндзінгу. Не як зараз. Зараз у нас няма ні адной хвіліны на гэта, таму што нам трэба хутка пазбегнуцца цела і зжэч яго. І калі ты не можаш як это не можаш успрыняць гэтую смерць сваіх каханых або сваякоў, ну і карацей, гэта вельмі болюча, асабіста калі ты нават назіраў за тымі, як яны доўга паміралі ад хваробы або штось такое. І я так думала да гэтага часу, но цяпер, калі я пабачыў зноў, я не магу дапамагчы, но думаць, што калі гэты дзень настане, калі наша праца скончыцца, і я змагу павярнуцца дадому, карацей. Ён раней думаў, што гэта добра, што ён з'ехаў і не будзе назіраць, як яго бацькі старэюць і паміраюць. А зараз ён такой: я хачу павярнуцца. Так, Бібік жыў, здароў. Так. Коньк. You okay? Ну што ж. Едзем далей. Адна праблема, што крышталаў мала, шчыра кажучы. Ой, я не специально зараз попила, но трапила у мут Мэтса Мікельсена або Ангера. Ну, мы не ведаем, як завуць яго персонажа, но глава, дзе ён з'явіўся, называлась Ангер. Так што, мабыць, або Унгер. Доўбаны ідыёт. Думаў, што я магу вас абараніць. Прабачце, мікрафон упаў. Чалавек, як ты, прабач. Я яе прыкаваў да ложку. Так што зараз толькі ты і я, Бібі. Гэта ўсё, што ў мяне засталося. Так што я буду трымаць сябе ў бяспеке, не гледзячы ні на што.
Я прапаную зараз хутка ўніз зганяць, взяць знізу, дарэчы, матэрыялы з гэтага. З не лейкнот, вось гэтага сауфнота. Не-не-не-не-не. Ой, дадалі крутой гэтай. Так. Ну, гэты. Угу. Дадалі там новую мадэль мотика. Пачакайце, пачакайце. Тыц. Тыц. Order assigned. Так, ты иди. Иди-ка. Ну, можно до режиссера. Иди сюда. Так, тут я... гэта я не хочу тут шукать. Угу. Элдер, не. Ладно, поехали, з'ездзім туды. Ой, і, дарэчы, я зараз на хвілінку адыйду. Ну, павернусь хутка. Beginning scan. Have a pleasant journey. Keep on keeping on. Keep on keeping on. No shame in taking a break from time to time. Угу. Пробачьте, повертаюсь и едем. Так, спочатку я хутенько зганяю вось туда, здам гэты заказ, якой я зараз сабрала там. Потому что не хочу с гэтым возиться, хочу, как тут уже все было скончено. Хотя, по-доброму, было бы круто отрымать зорочку от кинорежиссера, потому что я уже тут до всех отрымала, кроме его.
Рисковато. І магчыма, таму што у мяне зараз менш рэсурсаў, таму я так зараз хутка завалілась на бок. Калі б я была нагружана, яна б фіга з два так бы накаранілась. Have a pleasant journey. Шо, они выперлись на дорогу? Я не бачу, так что была не была? Ну все, проехали. Is it on? Beginning scan. Scanning bridges ID. Давайте, Verifying ID. пускайте. Welcome to South Knot City. Proceed to distribution center. Safe travels. Decontaminating, sir. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. A delivery? Whoa, it's like... Поняла. Come see us. Whoa. Пробачте, но я у вас зараз усё заберу. Хотя я уже забрала, кажется. Ну ладно. О, якраз давайте гэта доставим. Ой. Pizza should always be kept flat during transport, as in level with the ground, to be clear. Keep that in mind before you try to stuff one in a backpack. Otherwise, you're liable to make a huge mess. Піца заўсёды павінна быць у гарызантальным. Ну тады тым более едем вось так. А что мне на спине дали? Ну хай будзе.
Давайте возьмем вось гэтае вось. І пагрузім гэта зараз у трак. Ладно, не, мы не будем гэта зараз доставлять. Не-не-не, все, дякую. Все, поедем доставлять пиццу. Ось. І заодно заберем все его ресурсы. До речі. А, вось так вось лепей тыц. А я, по-моему... Зараз я чекну, мабуть, я тут щось складывала. Я тут щось складывала. Окей. А что если меня глючит? Ладно. Все, поехали. Просто поехали. Надо у наладок зрабіць, каб гэтая катсцэна, по-моему, можна зрабіць, каб гэтая катсцэна была хутчэй. Потому что мы тут уже доследованные такие курьеры. Нам гэта толькі час марнуе.
я сюда скинула груз, так что заодно зараз его заберем. Мабуть, ордер есть. Nope. Order assigned. Beginning scan. Have a pleasant journey. Keep on keeping on. Have a pleasant journey. Weapons restrictions lifted. Это жахливые закинутые транспортные сродки. Мне их так жаль. Давайте зараз дадим тут один маленький заказик. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until resumption. Cargo verified. Нешта не ведаю, навошта я гэта зрабіла. О, яшчэ гранаты, гэта тады добра. Seeing you in a minute. Keep it up. New order available. Please access delivery terminal for further information. Weapons restrictions lifted. Пробачте.
О, стоять. Ховаются от дождю. Короче. Стоп. А, пицца. Мы проехали пиццу. Ну, об отсюда поедем. Потому что тут зараз дощ. Хотя у теории прям зараз можно так чук-чук зробити. Ну, поехали. Металлы на дороге не валяются. Потребно. Окей. Так, слушайте, вы не чипайте меня, я не чипаю вас. Все. Я везу вельми важную пиццу. Я хутенько. Ну криштали нам же треба. Нам же это все вельми треба. Где мы, блин? Beginning scan. Scanning bridges ID. Fragile Express ID verified. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Delivery complete. Display performance evaluation. Мастер-курьер, грейд 20. Thank you for your continued support. Good work. Чел, ты не хочешь не подлучиться, не? Ой, ну капец. Ну мы тут пиццу привозим тепленькую еще. Он такой. Добро. До побереження. Угу. Ну, капец. Weapons restrictions lifted. Блин, мост на том боку. Ну тут же не глубоко. Не глубоко. Пицца есть, чему бы и нет.
Металлы. Ну, металлы, это ж металлы. Вось нам будет 100 не хапать. Скажите спасибо мне потом. Что я тут гэта лудоманией хварэю. Ну як, лутоманией. Beginning scan. Scan temperature ID. They're welcome to Lake Knot City. Proceed to distribution center. Confirming Sam. Decontaminating city. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Good work, Sam. The weapons you've recovered was something the techs have been calling sticky guns. Anyway, none of this is on you. We should have kept a closer eye on them in the first place. Let's check the cargo. Great. Most of them are accounted for. Thanks to you, we've kept the damage to a minimum. Good work. New order. О, вось гэта зараз хутка выканаем. Зноў чып. Гэта мне не трэба. Order assigned. Так, мне трэба перапрацаваць вось гэта. Ну, хотя все равно сюда повертаться. Thank you for your contribution. Так, ну у меня есть болаган, есть гэты ган. Гэта галоўнае. Ну что, зноў едем до ворога. До наших улюбленых ворогов. Beginning scan. Have a pleasant journey. Have a pleasant journey. Я же взяла. Так, я взяла. Weapons restrictions lifted.
А, тут у них, блин, палка стоит. Каб не рабілі, так як я раблю. Так, ну що? Бягуть. О, мені зараз вельмі прие вось гэта тут сабраць, таму што мне трэба крышталы. Так што я хутенька. Я крышталы збіраю. Пачакай. Ну, хоць штосьці. Дай мне и боты свои. Калі што перапрацую. Бежим далее. Ну, едем далее. Я у кустах. Не. Я хотела взять вот так. Сэм, отпусти, Сэм, отпусти. Насамрэч гэта выгадна іх вось так вось вароўваць. Вельмі.
столько материалов. Поршни из магикан. Ой. Всё. Угу. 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 Хотя здам одразу. Я гуляю і думаю, тут би так би пригодилась така рэч, якая б аўтаматычна збірала рэчы, калі вось я вось побач вось тут уеду. Так хоп і сабраць, каб вось не выхадзіць. Hey, Sam. Thank you. О,
Яйбу Кусунаги мотоцикл. Мгм. Нам заапгрэйдзілі компас і можна часова гэтыя палкі, якія нас скануюць мулаў, ну і сканеры вырубаць. Боцік дайшоў. Always a pleasure. Иди деду таблетки принеси. Так, ну шо? Это. Хотя, давайте спочатку ось так зробимо. Хотя не, гэта мне трэба будзе. Hey, how's it? Good? Thank you. То есть доставил мой груз. Always Добренько. Не. До речі, дайте-ка погляжу. План просто зараз... Хотя я вось тут хотела поглядеть. Ну, Торі, мне вось тут цікаво. О, тут зусім немного не хапае. Тогда я буду вось гэтую частку. І тут наступная. Но тут уже докладно... Можна зараз хутка сюди заехать побудовать, потом сюди взять тут задание, поехать сюди, но тут уже по сюжете. А тут мені цікаво, що тут... Decisions. Ладненько, пропоную поехать, вось, як я зараз сказала, справа немножко доробить. И нам все равно у центра распределительный треба взять гэты заказ, так что мы уже поглядим, что там наверху. Сгоняем хутенько по трассе.
Я боюсь, тут няма уже ворогов, как меня атаковать, так что... Так что вот... Нема дождю. Говорю я, коли починається дощ. Мсят. Ура! Я просто доеду до межи тады зоны. Просто погляжу, где тут межа этой зоны. 8. Все. Тады повертаемся. Я бачу межу зоны. Тады берем, ну, коли мы уже поедем по сюжете, мы возьмем квесты, вот по этой дороге до сюда доедем. И коли там уже подлучим наступный бункер, то эту шашу будет легче побудовать, чем с нуля просто. Потому что так нам все материалы придется давать, а коли мы подлучим, то треба будет только полову. Это будет добро. Магчыма. Короче, треба было сюда взять какой-нибудь квест. Ну ладно. Вон яна, наша прихожая. О, аж 2 веселки. Веселка на веселке. Окей. Beginning scan. Scanning bridges. Verifying ID. Pleasant journey. Welcome, Sam Porter Bridges. Pleasant journey.
Так, ну мне трэба кераміка. Это па-першае. Давайте вот так вот погрузим на початок, а металлы уже будем раскидывать. Вось, у нас нават на металлу, на керамику не хопить. Металлов 9000. Thank you for your contribution. Так, ну поехали. Beginning scan. Have a pleasant journey. Weapons restrictions lifted. Ой, до речі, а давайте я зараз погляжу. У гульні. До речі, калі вы не ведалі, я гуляю на Very Hard, на максімальнай складанасці. Та-та-та. Вось так, нам менш будзе паказвацца гэтая кат-сцэна, калі мы сустракаем прывідаў. Малайчына, на якую адресу адправляць цукерку. А мне ёсць цукеркі, я не хачу цукерку. А что хочешь? Хочу 150 миллионов долларов. Наличными. Это не до меня. Ну адкуль цукерки, калі грошей нема у тебя? Шо гэта? За скам. Отбираю школьникам. Ну, нельзя 150 миллионов отобрать у школьников. Школьников много. Особенно зараз. Просто выходишь на улицу, везде они просто... Школа скончилась, все. Одни школьники. Мне дзіўна, што тут няма вось тут уніз. Ну чаму б не зрабіць? Я бачу, што тут. Вось як быццам тут магло бы штосьці быць, так? А нема. Снег. Где наступный поинт? Людей столько нема в Украине, а яких школьников? Не ведаю.
Дзе моя шаша? Я хочу далей пабудаваць. А хер я пабудую, прабачце за мой френч. Угу. Не-не-не. Не-не-не, мне гэта не падабаецца. Ой, тут яшчэ і пачвары. А, вон. Три тысячи, 5600. Потому что мы эту зону не подлучили, так что поехали нормально по сюжетику. Единственное, что тут много кришталов. Кришталы нам потребны. Добре, что это не Зельда. У Зельды тут бы уже и мы померли в таким холоде. Я сапраўды так не люблю гэтыя машины, просто бачу и хочу ударить адразу. Цікаво, я заеду. Ну что, была не была. Ну, а видно, что тут вот не смели спуститься хутка. До гэтага поинта. Ну все, тогда и едем по сюжете. Ура!
Блін, наш трак зараз пашкодзіўся, так што трэба будзе спусціцца, пераначаваць. І толькі потым ужо паедзем па сюжэце. Ну, гэта хутка. Калі нам, конечно, не дадалось якой-нибудь там лор цікавы, якой мы будзем чытаць паўгадзіны. Sam Porter Bridges. А, окей. Я думала отправить. Ноп. Your work is great. Што вось тут вось гарыць? Што гэта за паметачка? Можна колер змяніць. Буду чорнай. Хочу чорнай. О! Паведамлення. Так, мы добра разабрались з муламі. Дзякуй. Так. Ты добры ману, Сэм. Дадзеныя на гэтым чыпе, яны проста адчыняюць мае вочы. Ну, або расшыряюць позірк. Як я і думаў, я ведаў, што нашы міры ніколі не павінны былі змешвацца. Ён інвалід? Потому што ён тут пра аксідэнт, пра несчастны случай зараз гаворыць. Тады у меня маёй аварыі быў триггер. І Хераліус зрабіў усё астатняе. Но мінулае маё. Дом, милый дом, не могу застаться. Не могу сказаць, што ў нас штосьці такое, як Хералі ёсць дома. Гэта што, типа, іншапланетнік тут прыляцеў пасля таго, як у нас апакаліпсіс здарыўся? Ну, што я бачу ад цябе, нашы тэхналогіі на крок далей вашых. І ты заслужыў яшчэ адзін смак, яшчэ одну спробу парціна. Ну вось, і ён заапгрэйдзіў наш матацыкл, і нам вось новая схема была дадзена, мы бачылі. Новая палепшаная версія, лепшая абарона і можа стрыбаць. Окей. І назва Яйба Касуганагі. І таксама компас наш палепшылі, сэнсар, сістэм бяспекі, які выкарыстаюць мулы, яны лайновыя, проста як лайно сабакі. Но зараз ты можаш выкарыстоўваць компас, модуль компаса, каб іх вырубіць на хвілінку. Просто сфокусуйся на адным з іх сталбоў або сталпоў. Но ён сжигае батарэю. Окей. Даражэнькі містер Брыджэс, прыміце мои гэтыя мои прабачэнні і маю падзяку.
Бла-бла-бла. Найлепшы дастаўшчык, што даставілі мне піцу. Я тэхнік, заўсёды занят, не могу нават вырвацца, каб цябе сустрэць. Дзякуй, што павернуў нам матэрыялы. Ну так, мы там бегалі. Збіралі ўсё гэта. Ну што, трымайце зараз. Вы таксама пап'ёце. Чык. Што яшчэ штосьці прыйшло? А, музыка новая просто. Ладно. Наконец-таки мы возьмем зараз сюжетную замову. Спочатку ботика зараз відправимо. Все, просто под завязку и поехали. Так, план. Да, план такие. Доезжаем до сюда, тут уже худенько. Худенько заедем. Зараз я
выйду, тут засейвлюсь. Потому что, коли мы там помрем, лепей мы отсюда протягнем. А не з того прям месца. І тут побач ёсць вось бункер, дзе можна, калі што, зрабіць штосьці, што нам будзе патрэбна. Мабыць, мы тут не взяли штосьці. Угу. Яны прям тут. Цудоўна. Ну, мы проедем. Обережненько, главное. Мне здається, все. Так, тут мало трэба, но давайте подлучшим эту станцию. Нет, справа. Справа. Поедем справа. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Thank you. You must be Sam Bridges. Ой, это, мабуть, Сэм Бриджес. We may be cut off up here, but we're still traveling. Чалавек-экспедыцыя. Магчыма, мы яшчэ не падлучаны, но мы пра цябе чулі. Вялікі кур'ер, Біці Бастер, паряд з тэрарыстамі. Мы яшчэ думаем пра апошняе. What you got for us? Я так рад цябе сустрэць, што ты прывёз. Ой, цудоўна, нам гэта вельмі дапаможа. Дзякуй. Highway station when we're through. Ты не пазнаеш нашу станцыю, калі мы падлучымся. Добренько. Get Jack into the network. Am I right? Засталось только гэта додаться до сетева. Броня.
Нелетальная винтовка. Лор історія Радека. BT у різних, ну, виглядають по-разному. Man, it sure feels good to be part of the UCA for real. We've been literally marooned on an island for way too long. I can't wait to reconnect with everyone at HQ. Patching up this place is gonna take some work, but I'm feeling revved up and ready to go like never before. We won't let our country down. Thanks, Sam. And good luck out there. Not that you need it. You're gonna hit the West Coast before you know it. Good work, Sam. Next, you need to extend the network to the distro center north of the city. Now would be a damn good time to do it, too, as they just sent out an SOS call. Info's still coming in, but it looks like there's been an accident, and we've got injured in need of assistance. Check the delivery terminal for details. Good work. New order of it. Угу. Давайте тоді спочатку побудуємо чашу. Сюди. Weapons restrictions lifted. Сдался. А я не сдалась. Потому что лепшие не сдаются. Я найди не наверх. Я найди не наверх. А куда я найди? Где? Ам, 600. Я слепая? Угу, я слепая. Шторми, навальниці часового дождю. Яни худший змішають груз. І що-то там ще. Так. 640. Угу. Ну, мені нічого тут не застається.
Добра. Добра, што тут над біцішкамі ідзе шлях. Так, ну тады план зараз вось тут даехаць до конца, паглядзець, дзе зона скончваецца. Я думаю, яшчэ одна частка дарогі, магчыма, тут будзе у гэтай зоне. Dobra. А, 390 нават. Но мы 400 просто закидываем. Все. Керамики 300, нават меньше, 290. Не хватит. Ну, давайте со спины. А, у меня 800 на спине. Гэта сюжет. Мы уже амаль до сюжету доехали. Мне здаецца. О! Я думала, мы зараз вышли з зоны, а не, мы яшчэ не выйшлі з зоны. Хе-хе. Так. У нас какой-то будаўнічы эпизод сегодня. Все, будуем да будуем. Ну, у нас столько материалов. И грузовик великий.
давайте подзарядимся, что ли. Упс, так, мы уже амаль доехали до сюжета. Но мы не взяли заказ, то бок нам повертаться треба туди. Ну, у нас і місця не було на той момент. Ну, зараз ми хутенько по дорогах повернемося. А, ні, гэта крематорій, окей, гэта не сюжет. Так. Дали не проехать? А мы попробуем. Ладно, дали не проехать. У меня ж есть ресурсы. Куды мне? Великая эта зона увогуле? А, вон он. А, не вон, не. Это не то, что мне треба. Ладно, прапаную зараз повернуться сюды, взять тут сюжетный квест и поехать далее. Вось тут. Но мне просто цікаво поглядеть. Одним воком, мабуть, тут гэта шаша наступная. Здесь у гэтых горах. Не бачу. Бачу.
Що це повинно значить? Шарики не подобаються? Ну, пробач. Ну, короче, ми тоді зараз поглядім, скільки тут треба ресурсів. 1107. Ой, господи. 700 плюс-минус. Не 700. 600. М, 630. Ой, не, 700. 600. Так, пробачте, я ведаю, я позорюсь, но я зараз просто калькулятором полечу. Каб 100%, а то я уже немного не думаю. 1840 минус 1170. 670. Все ж таки. 670. Окей, запомнили 670. Мы же запомнили. Господи, запомнили. Из 1380 минус 880 и 500 ровно. Шестьсот семьдесят и ровно 500. Может, мы зараз сюда побудуем наверх. Что ж, протягнем наше подорожье. Ты чё его положил? Мы же не это. Так, только спешаться. Ладно. Это будет Рэба. Так, 670 металла. Двести, 400, 600, 700. И ровно 500 керамики.
160 плюс 160, 320. 320 плюс я 6, 160. 480. 480 плюс 40. Ось так ось. Так, я ще раз. Металлово. 700. 160, 320, 480, 520. Ну, подъедем уже, господи. Пробачьте, не могу не собрать. Ай, ладно, все, пойдем. Хотя, ладно, не пойдем, не хочу. Тяжко. Угу. А, гэта якісь пачвары без дажджу. І ў іх лут. Якія навіны. Еп. Feels good. Feels so good. Да-да-да-да-да-да-да. Возьму в эту скрыню. И побежим.
Бібі вельмі падабались гэтыя шарики. Дзіўна. Ой, ні. Я не з таго боку заўсёды тут заходжу. До речі, ми тут так уже далеко заїхали, що я сапраўды прапаную зараз хуценька повернуться до гэтага чувака, взять яго за мову, і мы уже поедем далей по сюжэце тут. А то гэта уже, ну, сапраўды абсурдно. Ну, не абсурдно, а просто мы так уже далеко продвинулись. И потом зараз тут повертаться, хоть и по шаше, но все равно повертаться. Лепі зараз возьмем хутенько, все виконаємо. Не хутенько, а по дороге крутимся. Может быть, давайте тут и заедем, почему бы и нет. Ой, ягидно. Я возьму. Я возьму, потому что мне ягидно. Ой. Нам яшчэ і будаваць і будаваць. Так что бярем. Угу. Deploying autonomous delivery bot. Иди. Там шаша побудована, якраз дойдеш.
Тан-тан-тан-тан-тан. That's armor for your shoulders and legs. The downside is that you won't be able to carry cargo on top of it. You'll have to weigh the pros and cons. Remember, Sam, when the clock's ticking, review your gear and bring only what you need to make it to your destination as fast as possible. Ой. Угу. Order assigned. Тыть, тыть. Thank you for your contribution. Так, ну что, поехали. Зарядимся и поедем. Я ведала, что я тут бачила гэты штучки.
Где яны? Где яны? Пустите! Отшибите! Надо мной издеваются? Нет. Мабуть, миссия тут будет. Ну ладно. Магчыма, конечно, можна абысці або зверху туды потрапіць. Но мы зараз на таймере, так что едем. А, вон сверху так, лестница. О, ахидно. Ладно. Просто калі нам нікого не хопіць крышталаў. Мы пойдем туды. Бункер. Металлу трэба 800 роўна. Не есть 800 роўна. Так? Не. Помылилась 700. Тогда 600 и 100. Керамики трэба 300, 400, 500 роўна. Такого нема, так что 480 и 40. Блин, там обрыв. Не говорите, что снова объезд не ехать. О, вон уже сюжет. Ладно, зараз я поспробую ось тут злева з'їхати. Не отрималась. А, тут мула територія. Упс. Пробач, кераміка. Мені треба їхати. Гэтыя мулы, якія вось тут вось жывуць, яны не толькі хочуць скрадаць, гэты ўжо любяць і гэта гвалт.
Так, ну что, ваши леки привезены. Ой. Тут яшчэ больш велізарныя тракі, паглядзіце на гэта. Тут есть гэтыя дальнабойныя, карацей. Sam Porter Bridges. А я не памятала такіх вялікіх. Кроў для пералівання, а то чалавек памёр бы. Окей. Дзякуй. Та-та-та-та. Зараз не будзе праблем у нас выратаваць яго. Ты ратуеш жыццё. Будь абережным там, калі робіш дастаўкі. Нам было бы дрэнна страціць кагосьці з тваімі здольнасцямі. Ну, было б дрэнна для нас. Гэта быў не няшчасны выпадак, гэта была атака. Ну, гэты чалавек, якой зараз памірае. Сепаратысты атакавалі. Трэба палепшыць нашу ахарону. Спадзяёмся, што сігнал моцны і да нас зараз даб'е. Паспрабуем? Паспрабуем. Новые дадзеныя для інтэрв'ю. Досвед блізкі да смерці. Спрацавала? О, цудоўна. Мы галадалі па інфармацыі. На спажытак. Добренька, Сэм. Застаўся толькі горны горад, но ён самы цяжкі. Лепш адпачні і добра падрыхтуйся. І мне зараз аўтаматычна закідывае у пакой. Окей. Я думала зараз яшчэ тут пабудаваць шашы. Ладно, мабыць, каццена будзе. Ну, пригоже. Я не буду спрачатися. Амелія. Хікс прийшов за своїми людьми. Тепер я не змогу збігчи. Все померли.
горад знішчаны, у якім я была. Яны везде. Where's your Kipu? Дзе твою кіпу? Я зараз прышмыгнула і званю зараз. Гэта наш апошні шанец паразмаўляць. Я хачу, каб ты ведаў, што пакуль я ў бяспецы. Абяцаю, што ты працягнеш будаваць хіральнае сеціва. Гэта наша адзіная надзея на будучыню, надзея на свабоду. І калі ты скончыш, мы павярнёмся на захад разам. Kipu, where is it? На ўсход, прабачце. Амелія, дзе твая кіпу? Дзе яна? Сэм, я буду чакаць цябе на пляжы. Або на берагу, на беразе. Бібі, усё добра? А ты не ў наушніках? Не. Сёння не хочацца. А вы чуеце? Добра гэтае эхо, што ли? Ой, блин, зноў яго гэтыя дадзеныя. Цуда жанчына размаўляла. Ну, зараз. Просто, насколькі я разумею, тут PlayStation аўтаматычна апрацоўвае гук з мікрафона, і калі яно чуюць голас, то яны думаюць, што гэта і хтосьці, ну, таксама ў мікрафон размаўляе. Вось. Та-та-та-та-та. Дзякуй, што выратаваў нашага сябра. Ты тут, ну, у апошні момант паказаўся. Дзякуючы цябе мы яго выратавалі. Ён ведае, што ён у далгу перад табой. Магчыма, ён ужо піша цябе паведомленне. Шчыра кажучы, гэта была яго ж віна. Стары прафесіянал, як ён, не павінен быў нават не павінен быў прапускаць выбухоўку прам перад сваім носам. Ён жа ведае, якія зараз гэтыя тэрарысты, ну, як выкручваюцца яны. Дзякуючы, што падлучыў нас да хіральнага сеціва. Мы зараз получаем дадзеныя ад іншых, наконец-таки. Ну і можам адпраўляць сваі. І гэта вялікі буст нашай маралі. Ну, падвышае нашу мараль. А прынтер
друкавальня. Гэта проста яшчэ глазурь на нашым десерце, карацей. Но мы не ўсё можам зараз надрукаваць відавочна. Так што у вас яшчэ будзе праца кур'ераў. Працягвайце яе добра выконваць. Так, ну як я гаварыла, я зараз хачу тупа дабудуем дарогу, мабыць, сайт, якой тут зараз ёсць, выканаем. І ўсё на сёння. Вішенка на торце, так. Отпусти яго, палажы яго. Точнее, гэта, палажы. Просто. Назад, назад. Ой, ой. Hey, Sam. I have some new info you should hear. Сэм, у меня есть новая информация, якую ты повинен почуць. Из-за того, что ты пашараеш хіранасеціва, я гэта і атрымаў. Гэта наконт Бібіс. Я сам прачытаў, каб 100% ведаць. Ну, калі хтосьці запытае, гавары, што гэта я цябе сказал, таму што на цябе, каб тады праблемы будуць. Спачатку Бібі не выкарыстоўвалі не Бріджес, а сепаратысты, тэрарысты. Яны пачалі 3 гадоў таму іх выкарыстоўваць. Якраз тады, калі Бріджес рабіла першую экспедыцыю. To start using BBs as a countermeasure. It's possible yours was commissioned for that very purpose. A fact I think someone may have tried to conceal, judging by the absence of BB-28's service record. I always found it strange that we were so willing to utilize technology we barely understood. Now we know why. We've been aping methods and techniques employed by others from the start. There's more you should know. It's about the original Bridge Baby experiments. Piecing together what little I could find, it looks like they started around the time of the Death Stranding. They were conducted on the island of Manhattan, Ой, Манхэттенский проект. which was completely and utterly obliterated by what was almost certainly a boredom. Back then, these experiments had the full support and approval of the American government. It's all just guesswork. But I suspect the BB program was conceived to help gain a better understanding of the nature of the Death Stranding. However, due to ethical and safety concerns, public opinion was strongly against the program. Still, they pressed on, and in their desperation to make sense of the greatest disaster of their age, I think they caused another. I should also mention that the president himself was killed in the blast. It was after his death, when he was succeeded by then Vice President Strand, that the experiments were suspended by executive decree. Documents were shredded, facilities were decommissioned, and every effort was made to pretend that BBs had never even existed. Which begs the question how some random separatist group was capable of resurrecting the tech decades later. I'll let you know if I turn up anything enlightening. Sam, check the delivery terminal and review. Карацей, тут зараз столькі лора на нас задампілі. Па-першае, высветлілася, што вось, гэтых BT вось зараз Bridges пачала выкарыстоўваць толькі таму, што іх сепаратысты, тэрарысты пачалі першыя выкарыстоўваць гэтых немаўлятак. І невядома, адкуль яны атрымалі дадзены, як увогуле гэта зрабіць, навуковыя.
Вось. І таму Bridges і вось гэта арганізацыя так хутка пачала іх выкарыстоўваць без нават даследаваній, без ведання, што гэта за тэхналогія, адкуль, як яна працуе, ну, невядома. Вось. Но гэта звычайная праблема чалавецтва, што калі гэтая зброя ёсць у ворага, то я павінен таксама ёй мець, нават не ведаю, як карыстацца. Ну, як заўсёды, па-першае. Па-другое, зараз тут пра BT, як яны увогуле першыя дакументы дзесьці ў часы першага катаклізму, ну, дэфстрэндзінгу, былі знойдзены, но непанятна, ну, як непанятна, яны гавораць, што аля пасля дэфстрэндзінгу. Но у меня пасля таго, што я пачула тэорыя, што гэты эксперыменты з гэтымі немаляткамі, магчыма, і выклікалі дэфстрэндзінг. Но вось зараз нам Дэдмен сказаў, што гэта была праграма на манхэттанскім гэтым навуковым, ну, гэта не толькі, гэта ваенны ўвогуле аб'екце, гэта ўсё выконвалось. І гэта было прям пад кіраўніцтвам тагдашняга прэзідэнта. Усё выконвалось, і супер много ресурсаў туда ўбухівалось, і гэта ўсё на манхэттанскім востраве рабілось. Ну і як быццам, каб зразумець дэфстрэндзінг, то бок гэты выхад смерці, што гэта было, таму столькі ресурсаў туды вбухівалось. Но відавочна сама прырода гэтых эксперыментаў, то бок эксперыменты над немаўляткамі і над цяжарнымі жанчынамі, грамадства было вельмі супраць, ну, негатыўнае было настрой да гэтага з боку грамадства, но ўсё роўна гэта працягвалось, і гэта ўсё скончылось вялікім выбухам на гэтым востраве Манхэттане, ну і ўвогуле знішчыла весь усё наваколле там, у тым ліку і знішчыла самого прэзідэнта. І вось наша маці, ну, маці Сэма, як мы зразумелі, тады і стала прэзідэнткай адразу пасля гэтага выбуху, і адразу ўсё засекрэцілі, усе гэтыя дадзеныя. Вось так вось. Так што мы нават не ведаем нічога. У людзей над горада вялікая праблема. Там штосьці падобнае на мазут, і яно ўжо блізка да горада, і, магчыма, хутка ўжо будзе паглынаць горад. Магчыма, гэта мора мазута паглыне весь горад. І зараз мы будем даставляць штосьці, што з гэтым дапаможа. Но спойлер не будем, мы возьмем сайт. Будем добудоўваць зараз. Не, пачакайце. А я хочу вінтоўку. This particular type of armor can provide full body protection. It can be worn on the shoulders and legs, and the more pieces you equip, the greater the cumulative effect. However, it requires power to function, so don't let your batteries run dry. Thank you for your contribution.
Так, я хочу зараз будаваць ад дальняга до гэтага, до ближнего. Так что мы спочатку далеко поедем. Someone's happy. Спочатку спочатку, пробачте. Я уже усё. Stretch my legs. Семьсот, нават меньше, 670. Ну, давайте тады 700. Закидываем. А тут 440, 520. Угу. Моя прихожость. Где тут? А, вось тут вось. Угу. Цікаво, адсюль можна будзе патрапіць? Паспрабуем. Мы спачатку дабудуем усё, што можна, таму што хутчэй усяго у гэтым лагеры таксама будут ресурсы, и мы их все будем выграбать. Так что зараз максимально просто добудовываем, что можем. Нават не 800, а 720. Ну-ка. Няма. Так что 800. Керамики 540 треба. Ладно, пофиг. Я пропоную все ж таки. Ладно, пока мы тут, давайте съездим уже, да и
Ладно. Gotta stretch and relax. А я типа снизу повинна была сюда лезть. Ну, пробачьте. Ой. Кого-то забили. Have a pleasant journey. Або вырубили. Його треба захоронити. Його треба зараз. Ну, я пойду його сожгу. Ну, не захоронить, а сжечь. Пойдем сожжем. Гэта за кур'ер таксама. Едем хутчэй. О, ведаеце што? Добра, што мы зараз так тут павернулись сюды. А зараз мы зберём гэтыя крышталькі. Так, ну, пошли лезть на крышу.
Я тады здзіўлена, што тут няма флешкі. Я бы насамрэч вось тут вось гэты маленькі кусочак, да, вось гэтага цэнтра бы, мабыць, не будавала бы, таму што тут і так ён маленькі, і тут роўна і так усё ідзе. Ну, маю на ўвазе, што тут няма ніякіх камней, нічога, тут проста роўная гэтая зямля, і тут і так хутка можна праехаць. Калі што, дабудую, калі трэба будзе, но пакуль я бы далей бы будавала яе ў цяжкіх месцах. Ну, дзе цяжка праехаць. Таму што тут лёгка праехаць. Дарэчы, чаму бы не здаць зараз гэты квест? Ну, чаму бы і не? Немного станіць можна ворагу. Будзе.
Что это? Окуляры новые. Авиаторы. Окей. Джонни. Окуляры Джонни. Окей. Киберпанк. Тады толькі выйшаў. Ой, ну давайте тады возьмем гэтай. Чаму бы і не, месца у нас і так много. Сюжетный. Калі мы яго уже довезем, тады довезем. Be advised, Sam. The case for that antimatter bomb is not designed for long-distance transport. The magnetic traps that keep the antimatter sequestered are Бомба delicate. антиматерии. Reckless driving, and unbalanced carrier. There are all kinds of ways the traps could fail. Any abnormalities detected within the case should trigger an alarm. If it goes off, you're doing it wrong. Яна вельмі And крупкая, if the bomb карацей. goes off, we'll have a disaster on our hands. The kind we can't come back from. Order assigned. Так, ну план зараз просто до максимума доехать, куди ми можемо будувати. Там усе добудувати. Have a pleasant journey. Ну, до конца гэтай зоны, літаральна. І потім почитаем, до речі, у нас там много додалося гэтых лорних речей. Так что почитаем и все. И скончим гэта. Гэта я будаваць не буду, потому что тут и так поглядите, як роўна. Ну, я буду. І няма ніяк дрэннага. Я хочу пабудаваць вось туды, што далёка і цяжка, куды будзе цяжка ехаць. Ладно. Тут мы отключены от сетевого, так что... А там, мабуть, мы подключены. Окей, почекайте. Калі зараз будзе выбух, то гэта я просто дрэнна вожу. И бомба немного пошкодилась. Зусім немного. Блин, зноў мы не ў сеціве. Я хочу быть у сеціве. Ой, ну вы еще, ну давайте. Heads up, Sam. Looks like you've triggered an intrusion sensor. To be clear, these sensors react to you, not to your cargo. Be careful. Trouble may be on the way. Мне бомба! Мне бомба! Куда ты стреляешь? Так, вот там мы уже будем усить его. Не бомба! Не, над гэтым відавочна трэба будзе будаваць. Так, я вось тут зараз добудую, просто я спочатку ад іх убягу. Все, убегла.
Где? That's it, baby. О, зараз сюди усё і сольемся наші ресурси. Тому що поглядите, сколько тут треба. Много. Ровненько. Ну все. Все ресурсы злиты. Угу, вороги побач, тому ми зараз їдемо кудись, де ворогів нема. Хоча ми, щиро кажучи, вже майже доїхали до сюжету. Ось так ось. We have been expecting you, Sam. Ну, давайте объедем. Там какие-то столпы. Хотя в теории, я думаю, тут можно проехать. Ну-ка. Charged up. Ну, до речі, дренно зараз роблю. Ну ладно. У нас усього та бомба з антиматерії. Яка шкодиться від кожної, від кожного камня. Ну, від вібрації. Мається на увазі. У меня нема ресурсу больше, на жаль. Блін. Зараз вибухне, я гарантую. Тому ми робимо ось так. А ні. Хоча зараз просто один камешек. Beginning scan. Scanning bridges ID. І Verifying все. ID. Decontaminating circuit. All clear. Welcome, Sam. Треба було сесть, почитати лор.
Пакуль музычка грала, ну ладно. Delivery complete. Displaying performance evaluation. Тут что, нема людей? Это ж город. Ніхто нас не сустраў. Тыц, тыц, тыц. Што ты тут робіш, Бріджес? Гэта сеціва, да якога ты падключаеш, гэта дрэнная рэч. Яно прыносіць з сабой дрэнныя рэчы, якія добрага нічога не робяць. Гэта голас, гэта што, ты, мама? Ты што, тут ударилась? Я не твоя и не чья маці. Да хопіць, я тебе пазнаў. Я не думаю, што вы пачулі мяне, містер. Маунтин Нод горад гаворыць вам і UCA валіць адсюль. Калі вы прыцягнеце тое, што вы робіце, вы павернеце да Стрэндзінга. Мы самі будзем вырашаць, што рабіць. Все, што мы хацем, гэта проста даколькі рэсурсаў, гэта ўсё. Так ты гаворыш ада всех? Так, я тут галоўная. Меня зовут Локне. Локне? Пачакай, я пачуў пра цябе, ты ж тэхнік. Паслухай, мне патрэбна твая дапамога. А нам твая не патрэбна, Брыджес. Ты робіш усё толькі горш. Sorry you had to deal with that, Sam. Прабач, Сэм, што ты гэта пачуў. She's not afraid to lay down the law. Яна там галоўная і сапраўды. І гэта яе правіла там кіруюць. Но нам патрэбна яна і яе людзі. Без іх UCA ніколі не будзе цэлым. Што рабіць? Так, карацей. Сэм Локне — гэта блізняшка мамы. Яна была ў другой групе, таксама як мама, но яна пайшла немного далей. Мама — гэта не сапраўднае імя, а сапраўднае імя Малінган. Яны обе былі ў фізікі, но мама — гэта прыкладная фізіка, а Локне — тэарэтычная. There wouldn't be a chiral network without them. They were so close that some said they were like one person in two bodies. Might be why they were able to develop the Cupid. But they had a falling out after Molingan's accident. Lockman left Bridges and cut off all contact with us. I don't know what happened between them. But if we don't bring Lockman around, our plans to make America whole again are finished. Not that I'm asking you to stick your nose in their personal business. Though if you did, it might help us figure out how to bring Lockman around. Which would be great, because our plans to make America whole again are finished without her. In the meantime, if you've got any bright ideas, feel free to give them a shot. Good work. Карацей, мама і Локне блізняшкі, ну як я вже пераклала, яны обе у фізікі працуюць, толькі мама, сапраўднае імя мама Малінган або Малінгнен. Вось мама, карацей, гэта прыкладная фізіка, Локне была тэарэтычная, яны былі неразлучымі і нават хадзілі чуткі, што іх ёсць здольнасці думаць, таму што яны маглі, ну, або яны самі гаварылі, што яны маглі перадаваць ад адной думкі нават на адлегласці. Ну і так камунікаваць адна з адной. Вось. Магчыма, гэта здольнасць ім дазволіла пабудаваць вось гэты Кюпід, якой таксама перадае інфармацыю на адлегласці. Хто ведае. Вось. І зараз ну, наш босс нас напрамую напросіць, но было бы добра нам зараз влезть у іх справы і памірыць іх якімсьці чынам, каб гэта ўсё
Ну, карацей, каб яна нам дапамагла, зараз іх купіць наш пачыніць. А так що рабіць? Куди мне ісці? Ладно, куди йти будемо вирішати уже завтра. А сёння почитаем. Ви, дзякую, што ты зрабіў штосьці з целам такого Портера. Добрая праца, Сэм. Ты быў... Я быў прав, той кур'ер... Таго кур'ера забілі з-за майго чыпа. І дрэнна, таму што яго чакала вельмі добрая нагарода. Но добра, што ты яго адправіў. Та-та-та-та-та. Калі б ён не ўзяў той замову, то, мабыць, ён бы ўсё яшчэ быў бы жыў. Ну, ладно. У нас таксама было некалькі вялікіх дома, легенд нават. У чыпе былі многа дадзеных аб іх, но яны не працуюць на гарады або на дзяржавы. Яны былі рабамі вялікіх карпарацый. Некія з іх, пендэхо, пачалі вайну. Карацей, гэта, мне здаецца, уся гэтая, як яе, все гэтыя сайды Ви, гэта сайды пра іншыя гульні, і гэта сайды з пасхалкамі. Або весь сайт Ви, гэта сайт кіберпанка. Таму што вось тут зараз пра вайна з мегакарпарацыямі. Усе ў ёй былі. Магчыма, гэта наша Ви. Ну, наша Ви. Наш галоўны герой Ви выжыў якімсьці чынам. Розум выжыў. Магчыма, гэта тое, як я тут і апынуўся, або апынулась, не ведаю. Усё, што мне зараз... Ну, дарэчы, пендэхо вставляць везде. Ви гэта рабіў, або рабіла. Ну, проста у іх гаворкі. Усё, што нам зараз трэба рабіць, гэта... Усё, што у нас зараз ёсць, гэта ўспамін успамінаў. Но гэта Ви, якое я працягваю бачыць, магчыма, гэта ключ да ўсяго. Ви. Я амаль адчуваю гэтую літару. Магу дакрануцца да яе. Магчыма, больш чыпаў, якія я прааналізую, тым больш я даведаюсь. У меня ж есть штосьці для цябе. Акуляры Джонні, той же дызайн, як адна пара, якую насіў адзін з рокераў у гэтых войнах карпаратыўных. Таксама я палепшую твой компас, можна станіць варожыя арадекі. Павінна іх заткнуць, ну, большасць з іх. І, магчыма, тебе будзе лягчэй рабіць свае вялікія дастаўкі. Мабыць, ты паразмаўляеш з мамай за мяне? Добрыя навіны, Сэм. Гэтая бомба з антыматэрыяй павінна спыніць мазут ад распаўсюджвання. Дзякуючы гэтаму ты выратаваў наш маяк.
Ну я не змог, Аарон Хіл гэта вось працоўнік тут, но я не змог падключыць купіт, Локне спыніла мяне. Магчыма, яна больш не працуе на Брыджэс, но яна ўсё яшчэ тут кіруе рэчамі. Нічаго не змог зрабіць, не ігнараваць жа яе. Ведаеш, яна змянілась з тых часоў, калі з мамай здарыўся той выпадак, ну, калі мама трапіла ў той выбух. Ну, відавочна, з іх стасункамі, адносінамі. Нават калі гэта не мая справа, но я павінен запытаць, мабыць, ты паразмаўляеш з мамай аб гэтым? У мяне ёсць адчуванне, што яны могуць памірыцца, калі проста паразмаўляюць зноў. Калі ты вырашыш пайсці, правер свой private locker, сваю скрыню, я цябе штосьці залішыў палезнае. Дапаможа дабрацца да лабараторыі мамы. Ой, зноў піцу яму трэба. Окей. Інтэрв'ю. Гісторыя арадекаў. Ад Хартмана 2 гады таму. Калі хто не ведае, гэта зараз канец трыма, я зараз чытаю і все, і скончваю. Так што, калі хто хоча, не хоча слушаць аўдыокнігу, то можаце ісці. Гісторыя арадекаў. Чулі ты пра імя Зігмунда Фрейда? Ён быў вядомы псіхолог. Самый вядомы з іх всех, магчыма, но я скатываюсь. Фройд сфармуляваў адну з самых вядомых тэорый пасля назірання за сваім унукам, якой гуляў з ніткамі. Хлопчык кідаў клубок пад ложак, каб ён сам яго больш не бачыў. Тады ён цянуў за нітку і павяртаў клубок да сябе, пакуль ён зноў яго не пабачыў. Ён паўтараў гэты працэс некалькі разоў. Гэта была гульня, у якой ён гуляў, калі яго маці займалася сваімі справамі. Фрейд прапанаваў, што працэс хавання і зноў чагосьці як быццам знаходжання. Гэта был механізм самасупакаення. Шлях, у якім хлопчык немного палягчаў сваю трывогу, сваю турботу. Ведаеш, хлопчык кантраляваў гэты працэс, ён кантраляваў клубок, ён мог сам зрабіць, каб ён знік і зноў яго павярнуць. Гэта дапамагло яму асмысліць адсутнасць сваёй маці не як штосьці, што не можа кантраляваць, штосьці ірацыянальнае, но як штосьці кантралюемае. То бок, яму не трэба хвалявацца пра гэта. Пісьменнік таго часу Франц Кафка потым выкарыстаў гэты тэрмін для яго у яго творы, мабыць, была таксама ніткі, клубок з ніткамі, арадек.
Но ён напісаў гэта як аб'ект, магчымы, якой размаўляе і сам можа рухацца. Таемная істота не жывая, не памерлая. Магчыма, нашы арадакі не так і адрозніваюцца. Гэтыя інтэрфейсы, магчыма, мы успрымаем успрыманне нашага бібі, іх наваколле не так уж адрозніваецца ад клубка і нітак. Сувязь паміж нашым светам і іншым бокам, жывымі і памерлымі, людзьмі і бібі. Біці могуць выглядаць па-рознаму. Лабараторыя Хартмана 2 гады таму. Па спавядачам сведкаў мы таксама можам зараз ідэнтыфікаваць некалькі тыпаў біці. Вось гэтых прывідаў істот. Магчыма, самы цікавы з іх, яны могуць быць і ўвогуле не біці. Яны падобныя на гэтых у моры плаваюць з гэтымі медузы, я забыла слова. Падобныя на медуз, і яны бачны нават тым, у каго няма здольнасці думс. У нас вельмі мала інфармацыі наконт іх паводзін або псіхалогіі. Калі яны бачаць чалавека, яны атакуюць, хутка падыходзяць да цэлі перад тым, як яны выбухаюць, прабачце. Гэта трывожна чуць. Асабіста улічваючы, што падаецца, што яны ніяк не рэагуюць на зброю. Но мы можам немного супакоіцца, таму што падаецца, што яны не могуць зрабіць вялікія выбухі, вось гэтыя войдауты. Наша найлепшая тэорыя на дадзены момант, што гэта падвід біці, той, якой не фарміруецца ў рэзультаце смерці чалавека. Па-за гэтым яны для нас поўная таямніца. Магчыма, рэпатрыянт Сэм Портер абярэ ўсё ж такі прыяднацца да Брыджэс, і тады мы зможам распрацаваць якую-небудзь зброю або інструмент, каб з імі штосьці зрабіць. Но зараз мы толькі можам вывучаць і спекуляваць. Но гэта было 2 гады таму, то бок мы зараз прыядналіся да іх. Вопыт блізкі да смерці. Год таму Хартман напісаў. Да нядаўняга часу смерць магла вывучацца толькі з перспектывы, толькі звонку, як назіральнік. Мы маглі вывучаць смерць. Так як досвед смерці нельга перадаць іншаму. Досвед сваёй смерці ты не можаш перадаць іншаму. Не мог перадаць раней іншаму. Господи. Но калабарацыя ў даследаванні гэтага феномена была немагчыма. Но
Но зараз, калі мы назіраем за суб'ектамі у стане блізкім да смерці, і мы записываем іх досвед, у нас ёсць навуковыя метады, каб гэта вывучаць і палепшыць гэтыя апошнія мяжы. Нават тыя у стане, якіх нават тыя людзі, якія у якіх канстатуецца смерць мозгу, мы назіраем у іх знакі ўсё яшчэ розума прысутнічаюць. Што гэта можа значыць? Больш таго, чаму тыя, хто павярнуўся з гэтага стану на мяжы са смерцю, могуць рапартаваць аб досведу, як быццам яны былі за свайго цела. Далей, чаму столькі хто гэта рапартуе, таксама яшчэ рапартуюць аб адчуванні, што іх заве якосьці свет. Многія спрачаюцца, што што гэта тое, што розныя людзі гавораць аб адным і том жа, гэта што гэта сведкі аб'ектыўнай рэальнасці, што існуе гэтае месца пасля жыцця. Як мінімум, яны прапануюць тое, што смерць гэта не моментальная змена стана, но што гэта працэс, што гэта што смерць гэта працэс, я згодна што гэта я магу гэта паверыць. Вось біч, пляж або бераг з таго часу даказаў ім у гэтай вселеннай, што гэта 100% праўда, і што памерлыя павяртаюцца зноў у выглядзе біці праз працэс некроза. Некроза дэманструе гэты працэс відавочна ўжо. Месца за жыццём гэта больш не тэарэтычная магчымасць, яго існаванне можа быць успрынята як неаправяргальны факт. Мы ўсё прачыталі. Віншую, мы ўсё прачыталі. Тады ўсё. Зараз пагляджу, можам ли мы кагосьці зарэйдзіць. Тыц. Господи, новый интерфейс. Пробачьте. Господи. Схавалі так схавалі. Дзе рэйды? Вось рэйды. Я не бачу, каго можна зарэйдзіць. Вы бачыце? Господи. Ладно. Ніхто не бачыць. Я бачу, што ніхто не бачыць. Таму дзякуй всем. Та блин.
Паверні чатик. Дзякую всем за прагляд. Дзякую, што працягваеце быць тут. Калі-небудзь працягнем, но не сёння. Все. Салодкіх сноў усіх, хто ўжо заснуў. Давайте, па-па.